Кожны чацвёрты паляк хоча выхаду Польшчы з Еўрапейскага Саюза. Чаму так? Што зменіцца для жыхароў Польшчы, калі краіна сапраўды выйдзе з Еўрапейскага Саюза? У новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы» абмяркоўваем, наколькі рэальны выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза і чаму мы ўвогуле пра гэта размаўляем. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Дзве абвесткі. Першая. 7 лютага запрашаем вас на жывы запіс падкаста «Зроблена ў Польшчы». Цэнтр Варшавы, 16:00, квіткі па 40 злотых у апісанні пад гэтым відэа. Запрашаем. Абавязкова прыходзьце самі і клічце сяброў і сябровак. Другая абвестка. Ужо вось-вось пачнецца кампанія разлічэння гадавых дэкларацый ПІТ. Менавіта вы, хто глядзіць гэтае відэа, можете пералічыць 1,5% ад свайго падатка ПІТ на падкаст «Зроблена ў Польшчы». Зрабіць гэта вельмі проста і ніякіх дадатковых аплат не трэба. Вы проста пазначаеце ў дэкларацыі, што хочаце пералічыць 1,5% ад ПІТ менавіта на наш падкаст. Неабходны тэкст для дэкларацыі ў апісанні пад гэтым відэа. А яшчэ перыядычна ў соцсетках мы публікуем больш падрабязныя гайды. Гэта вельмі важная падтрымка для нашага падкаста, і мы будзем вельмі ўдзячныя вам, калі вы гэта зробіце. А цяпер давайце глядзець. З'явілася вось такая тэма, што Польшча быццам бы, ці прынаймні нейкая частка полякаў хочуць выйсці з ЕС. Карацей, сябры, чаму мы вырашылі парушыць гэтую тэму? Здавалася б, яшчэ прыкладна яшчэ 2 гады таму, вось калі б нехта мне сказаў, што я буду сур'ёзным лучом недзе там са сцэны абмяркоўваць, ці можа здарыцца палэксіт, то я б сказаў, што гэта чалавек проста дурань. Ось. Але даслоўна перад Новым годам, ось, перад калядамі выйшла сенсацыйная пытанка, ось, якая показала, што... Што? Я думаю, што ты хацеў нешта сказаць. Карацей, выйшла сенсацыйная пытанка, якая показала, што 25% палякаў падтрымліваюць выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза. І гэта шмат. Польшча па ўзроўні еўраскептыцызму ў дадзены момант знаходзіцца на другім месцы сярод усіх краін Еўрапейскага Саюза. Больш еўраскептыкаў толькі ў Францыі, дзе іх 27%. То бок кожны чацвёрты паляк сур'ёзна кажа, што трэба з Еўрасаюза выйсці. І гэта сітуацыя ўжо не проста, скажем так, не алармуёнцая, сказаць алармуёнцая па-беларуску. Па-беларуску кажа, што трывожна? Ну, не зусім, але... Добра, карацей. Сітуацыя робіцца, сапраўды трывожнай на дадзены момант. Але слухай, Францыя 27. Гэта, я разумею, што крыху ў бок, але яны так куды? То бок, тыпу Брексіт, таму там бліжэй да Великабрытаніі, ці як гэта працуе? Магчыма, яны таксама аддзеляцца, як будуць як востраў, ведаеш, як Великабрытанія, выкапаюць роў, ой, з кракадыламі. Я пісаў не смешныя жарты, тому прабачце. Мне лепш не ідці ў стандарт. Да, так, давай. То бок, базово мы все разумеем, што Польшча знаходзіцца ў Еўрапейскім Саюзе ці звязі. Як так атрымалася? Бо гэта ж так заўсёды не было, зразумела, што не было Еўрапейскага Саюза спачатку. Але вось давай вельмі караценькі экскурс у історыю. Як мы тут атрымаліся? Не мы, не вы, а мы. Вось. Карацей, так. Я думаю, што многія з вас глядзелі вось... Атрымалася? Карацей, передай Міхасю Ільіну, што мяне можна зваць, вось, клікаць з сабой на выступы. Добра, карацей, я думаю, што многія з вас глядзелі, што мы распачалі серыю выпускаў пра польскую трансфармацыю. У нас уже выйшлі 2 серыі пра план Бальцаровіча. Ось, будуць чарговыя таксама, недзе там, вось, у нейкай, скажем, пастараемся блізкай перспектыве. Ось, але з таго моманту, ось, калі быў закладзены гэты неверагодна добры фундамент і палітычнай трансфармацыі, трансфармацыі эканамічнай, так, не ідэальнай, далёка, з памылкамі, але ўсё ж такі вельмі стабільнай на наступныя некалькі дзесяцігоддзяў. Ось,
Дарэчы, Лешак Бальцаровіч гэта было адно з апошніх ягоных дзеянняў. У 91 годзе напрыканцы ён падпісаў дамову аб асацыяцыі з, на той момант яшчэ не было Еўрапейскага Саюза, так, але вось была еўрапейская супольнасць, ЕВП, Еўрапейская wspólnota гаспадарча. Ось. Так яно называлася на той момант. І, карацей, перад 1 траўня 2004 года адбыўся яшчэ рэферэндум, які, дарэчы, доўжыўся 2 дні. Гэта быў адзін выпадак у гісторыі Польшчы. Ён быў двудзённы. І 77% палякаў выказаліся за уваходам у Еўрапейскі Саюз. І 1 траўня я, будучы звычайным менскім падлеткам, я памятаю, сядзеў увесь дзень, просто прыліпнуўшы да тэлевізара, дзе ішоў выдаднейшы канал Еўраньюз, дзе ў прамым эфіры паказвалі, вось як 10 краін на той момант уваходзілі у гэтую арганізацыю. І мне так хацелася стацца часткай гэтага. Хто б мне тады сказаў, што праз 2 гады я ўжо буду тут. Ты марыў, ты як бы здзейсніваў. Мары здзейсніваюцца, так. Распавядай, што адбываецца і чаму можа здарыцца так? Магчыма, мара як бы неяк так адбудзецца. Карацей, калі казаць пра пол-эксіт увогуле і пра еўраскептыцызм, ён заўсёды, канечне, быў недзе там прысутны, так? Бо я думаю, што ўсе ведаюць такога чалавека, як Януш Корвін-Мікке. Вось гэта адзін з тых людзей, які паслядоўна усе сваё жыццё, но вось гэтыя 20 з кавалачкам гадоў ён увесь час кажа, што Еўрапейскі Саюз, скажем так, это не тая арганізацыя, у якую Польшу трэба ўступаць. Бо, скажем так, ён не адпавядае ані польскім каштоўнасцям, ён занадта бюракратызаваны, і ўвогуле гэта такі еўракалхоз, еўрасавок, як яшчэ кажуць. А ён усё ж такі чалавек з вельмі ліберальнымі поглядамі за рыначак. Яму гэта не адпавядае. Таксама ўвесь час былі розныя нацыяналістычныя колы. Рух у тым моманце, напрыклад, Модзішчых Польска, вось гэта моладзевыя арганізацыі польскіх нацыяналістаў, яны таксама ўсе заўсёды прытрымліваліся хутчэй пазіцыі еўраскептыкаў. Вось, тыпу, в чым галоўны поінт? То бок, што Польшчы не патрэбна быць у Еўрапейскім Саюзе, бо гэта, тыпу, што лішае нейкай нацыянальнай ідэнтычнасці, так. Так, бо, па-першае, уся гэтая Еўропа са сваімі левацкімі каштоўнасцямі, так, якія не сумуюцца з традыцыйным польскім кансерватызмам, па іхняму меркаванню. Таксама, канешне, гэта і размыванне ўвогуле нацыянальнай ідэнтычнасці, касмапалітызм, які абсалютна ім не падыходзіць. Так, і агулам сацыялістычнасць вось такая ёсць у Еўрапейскага Саюза, па іхняму меркаванню, конечно, якая ім вельмі моцна замінае ўвесь час. Окей, давай распавядзем, як гэта ўсё змянялася, бо вось ты сказаў пра 77%, якія прагаласавалі за тое, каб уступіць у ЕС. Што было далей, як змяняць вось гэты настрой? Даслоўна, з 2019 года, дзе ўзровень падтрымкі атрымаўся на ўзроўні прыкладна 3%, асабліва пасля 22 года адбыўся проста ўзрыўны эфект, так, выбух. І гэты рост пачаўся проста ўжо амаль што па экспаненце. І ў дадзены момант складае 25%. Нават цягам аднаго года, як вы бачыце, з 18% до 25%. То бок 7% палякаў далучыліся да гэтай грамады еўраскептыкаў. Слухай, не тое, каб я не разумеў, што здарылася ў 22 годзе, але... Пра гэта мы яшчэ зараз размаўляем, бо там праз пару хвілін мы яшчэ будзем прычыны гэтых трендаў таксама абмяркоўваць. Але, прабачце, я вымушаны зноўку крыху пагрузіць вас статыстыкай. Так атрымалася. Я не хацеў, насамрэч. Але, карацей, хто перадусім падтрымлівае выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза? Асобы ва ўзросце 30-49 гадоў больш за ўсё нечакана падтрымліваюць выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза. Гэта умоўна мы з сабой. Больш я, але так. Стомленыя жыццём міленіялы. Стомленыя жыццём міленіялы, яны ўжо не хочуць жыць у Еўрапейскім Саюзе. Ім падавай Расію матушку. Карацей, канечне ж, як заўсёды, мужчыны таксама больш катэгарычныя ў гэтым пытанні. Гэта традыцыйна ў Польшчы мужчыны маюць больш кансерватыўныя погляды. Гэта таксама праецыруецца на тое, што яны
больш падтрымліваюць выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза. Жыхары вёсак таксама. Жыхары вёсак, калі я добра памятаю, 37% жыхароў польскіх вёсак падтрымліваюць выхад з Еўрапейскага Саюза. Пры гэтым гэта, канешне, можа здавацца дзіўным, бо польская вёска неверагодна моцна скарысталася на членстве ў ЕС. Бо нават калі паглядзець на пратэсты фермераў польскіх, якія яны заўсёды, яны традыцыйна штогод, скажем так, прыкладна адбываюцца. Першыя пратэсты фермераў, дарэчы, адбыліся ў 90-м годзе, прыкладна улетку. Вось, і нават сам Лех Валенса прыязджаў, каб ён на той момант яшчэ не быў прэзідэнтам, дарэчы, але і вёў перадвыбарчую кампанію, ён прыязджаў, каб іх супакоіць. І вось калі нават паглядзець, у нас няма зараз гэтых здымкаў, але у інтэрнэце можна знайсці, як змяніўся выгляд і тэхнічнае абсталяванне польскіх фермераў цягам гэтых 35 гадоў. Вось, з трактараў тыпу «Беларус», «Урсус», якія рассыпаліся па дарозе, ад іх адвальваліся колы, вось, цяпер яны ездзяць на «Ламбаргіні». Вось, так, і гэтага тыпу, гэтага ўзроўню сельскагаспадарчай тэхніцы. Дарэчы, так, у такой пазіцыі мне размаўляць ужо лепш. Lamborghini выпускае кампанію. У іх ёсць, так. Вось, так. Яны знакамітыя сваёй сельскагаспадарчай тэхнікай. Я просто тут задаю пытанне. Ведаеш, бачыш, як ты далёкі ад зямлі. Вось. Малады яшчэ, молада, зелена, так. А, дарэчы, дзякуй, вось мне прыемна зараз. Окей, зразумела. Жыхары вёсак, нашы аднагодкі, мужчыны, все мы супраць таго, каб Польша была ЕС. Гэта ўжо. Чаму? Ось так, давайте скончым са статыстыкай, бо, шчыра кажучы, яна для мяне ўжо проста нудная. Пераходзім у рэжым патрэндзець. Карацей, так, размаўляем пра прычыны гэтых трендаў. Перадусім, агульны тренд ва ўсім свеце, не толькі ў Польшчы, правы разварот. Ён бачны, дарэчы, ва ўсёй Еўропе, мне здаецца, няма ніводнай краіны, дзе адбываўся б разварот у іншы бок. Няма. Ты на нас дзекуешся. Настрой паклонніч нейкі. Зразумела, што Трамп прыйшоў да ўлады, усе зараз намагаюцца быць больш правымі, чым Трамп. Расце падтрымка правых партый, правыя партыі, яны ў асноўным у Еўрапейскім Саюзе еўраскептычныя. І ёсць Джорджія Мелоні, ёсць Віктор Орбан, Фіцо, і гэтак далей, і гэтая кагорта правых палітыкаў, яна ўвесь час павялічваецца. Таксама, што вельмі важна і пра што мы размаўлялі ў мінулым выпуску, які быў апублікаваны у сераду, так, што Польшча, як і ў прынцыпе увесь Еўрапейскі Саюз, знаходзіцца ўвесь час у стане гібриднай вайны з Расійскай Федэрацыяй. І адным з галоўных фронтаў гэтай вайны з'яўляецца фронт інфармацыйны. І Польшчу, і не толькі Польшчу, але таксама ўвесь ЕС проста залівае неверагоднае цунамі расійскай дэзінфармацыі. І ніхто з гэтым нічога не робіць. А правыя пупулісты ўвесь час крычаць пра нейкую свабоду слова і што ўвогуле нельга неяк увогуле гэта кантраляваць. Окей, я разумею, што гэта вельмі добрае пытанне, так, як мы з тобой размаўлялі. Што гэта вельмі добрае пытанне і вельмі зыбкая тэма, бо, скажем так, ад цэнзуры, ад кантролю нейкага там і барацьбы з дэзінфармацыяй да фактычнай цэнзуры шлях вельмі кароткі. І тут павінна быць вельмі сур'ёзная дыскусія, і найлепш, каб гэтую дыскусію вялі не палітыкі, а сапраўдныя эксперты па кібербяспецы, красіва, па ўсіх гэтых справах. Я не айцішнік, прабачце, я не ведаю, гэта ўсё называецца. Карацей, гэта таксама адна з галоўных тэмаў. І, дарэчы, мы ўсе ведаем, як працуюць алгарытмы ў соцсетках. Так? Дастаткова, што ты адзін раз лайкнеш, не ведаю, відосік Славаміра Мэнсона, і табе адразу пальюцца проста цэлыя вёдры рознай такой ужо шчыра спрэпараванай абсалютна хамскім спосабам дэзінфармацыі у кшталце, напрыклад, як я там быў у гасцях, так я распавядаў, AI-аватары ўжо ёсць. Так? Нават у польскіх навінах пісалі, што апошнім часам заўважаны тренд, што прыгожага выгляду бландзінкі. Ва ўзросце прыкладна 25 гадоў.
Яны тлумачаць просто вось у камеру, які дрэнны Еўрапейскі Саюз. І абсолютна вядома, хто з'яўляецца галоўнай мэтай гэтых AI-аватараў. Так? Мы ўсе ведаем, што гэтыя AI-аватарамі ствараюцца Васей Пупкіным, які сядзіць недзе там у Ольгіна. Так? Ось. А мэтай іх з'яўляюцца маладыя мужчыны, так? Выбаршчыкі ў асноўным канфедэрацыі, увогуле у цэлым правых партый. Так? І каб просто падняць сярод іх узровень падтрымкі выхаду не толькі Польшчы, увогуле разбурэння Еўрапейскага Саюза. Ну і яшчэ адна з галоўных, на мой погляд, прычын – гэта палітыка Еўрапейскага Саюза. Еўрапейскі Саюз, ён далёка недасканалы. Ось, далёка недасканалы. І сапраўды, я сам, як чалавек, які вось... Што? Нет, просто чакаю, когда ты скажешь, что ты все-таки правый и голосуешь за конфедерацию. Карацей, Еўрапейскі Саюз, ён вельмі недасканалы. Ось. У ім шмат што трэба змяняць. Патрэбна сур'ёзная дыскусія аб тым, у якім напрамку павінен Еўрапейскі Саюз ісці. Ось, бо тое, як гэта адбывалася апошнія 10 гадоў, паказала сваю неэфектыўнасць. Канцэнтрацыя на часам вельмі нерацыянальных рэчах, як, напрыклад, зялёны лад, ось, які сапраўды з'яўляецца рэформай вельмі недасканалай. Яны ў дадзены момант паволі, скажам так, нейкія рэчы згортваюць. Ось. Але, скажем так, у будучыні, і, дарэчы, у вельмі недалёкай будучыні, нас чакаюць яшчэ горшыя рэчы. Напрыклад, ёсць такая рэформа, якая называецца ЭТС-2, якая патэнцыйна можа прывесці да таго, што рахункі за электрычнасць вырастуць нават удвая-ўтрая. Ну, так, скажем так, вось. Перазажыві, як кажуць па-польску. То бок, на клас, вось. Гэта не было, так, прыкладна, гэта не было нейкае сур'ёзнае вылічэнне з майго боку, але вырастуць вельмі моцна. Так? А гэта, у сваю чаргу, адаб'ецца не толькі на тым, колькі мы плацім за электрычнасць у сябе ў кватэры. Так? Бо электрычнасць – гэта складовая частка ўвогуле ўсяго навокал. Так? То бок мы ідзем купіць булку ў бідронцы, звычайную кайзерку. Яна ў дадзены момант каштуе, там не ведаю, колькі, 50 грошай, так? Прыкладна, скажем так. О, дзякуй вялікі. 35. Вось, а будзе каштаваць 50. Вось, карацей, гэта можа прывесці да ўзросту, да новай вялікай хвалі ўзросту цэн і разганяць інфляцыю. Так? А мы ведаем усе, што такія рэчы вельмі дрэнна дзейнічаюць на грамадскую думку. Мне можна ўступаць у канфедэрацыю, так? Да. Твой членский билет уже на выходе забирают. Карацей, што далей? Я пачынаю разгравацца. Карацей, мне трэба прыходзіць гадзінку раней, сядзець у грымёрцы і некаму нешта з кімсьці размаўляць, вось так вось сесці насупраць і пачаць нешта заціраць. Вось. Сапраўды. Вось праз гадзінку я ўваходжу ў форму файтера. Вось. Давай адно з галоўных пытанняў. Зразумела, што ўсё гэта разганяецца. Каму гэта выгадна? Тут можна дакупіць гадзінку? Блін. Прабач. Добра. Я яшчэ не скончыў. Карацей, пераходзім на мае улюбёныя тэмы. Чацвёртая прычына ўсяго гэтага. Дональд Трамп. Ось. Дональд Трамп і палітыка, якая ў дадзены момант будуецца у Белым доме, які я хутка сапраўды пачну называць цыркам Шапіто. Некалі быў такі вялікі чалавек. Ён называўся Генры Кісінджер. Ось. Гэта быў дарадца па нацыянальнай бяспецы прэзідэнта Джиммі Картера. Ось. І, карацей, Генрі Кісінджер некалі сказаў так, што калі я хачу звязацца з Еўропай, я не ведаю, каму тэлефанаваць. Ось. У якую краіну. Так? Бо у той момант, 50 гадоў таму, Злучаныя Штаты Амерыкі вельмі моцна тапілі за еўрапейскую інтэграцыю менавіта. Яны падтрымлівалі яе, і яны схілялі еўрапейскай краіны да ўсё больш і больш паглыбленай інтэграцыі. То бок, у дадзены момант сітуацыя развернулася на 180 градусаў. Так? Ось. І ў дадзены момант Дональд Трамп у сваіх не толькі выказваннях, але таксама у афіцыйных дакументах, як стратэгія так, нацыянальнай бяспекі ЗША, паказваюць, што Еўрапейскі Саюз для іх ледзь не вораг. Ось. Ну і, карацей, гэта ўсё, канешне ж, таксама адбіваецца на настроях грамадзян. Бо ёсць вялікая частка людзей, якім Трамп сімпатычны як палітык. Ось. Такі, ўсё ж такі лапідарны, сімпатычны палітык. Так, там, ось, скажем так, што?
Ну і карацей, палітыка Дональда Трампа яна таксама на гэта ўплывае і ўплывае ў моцна негатыўным сэнсе. Вось і будзе яшчэ горш насамрэч. Калі ён яшчэ з Даніяй там вось нешта зробіць, то будзе вообще капец. Так і што? Каму гэта выгадна ўсё? Каму карысна? Хто на гэтым згуляе? Ну, Дональд Трамп, давай пералічваць. Ра. Так, Сія, так. Карацей, слухайце, я памятаю, калі быў рэферэндум, моя улюбленая там, як заўсёды, рэферэндум аб выхадзе Великабрытаніі з Еўрапейскага Саюза, ось, калі ўвечары, я памятаю, ішоў спаць, і падлікі галасоў паказвалі 51%, затым, каб застацца, 49, каб выйсці. І я спакойна пайшоў спаць. Вось адбылося амаль што тое самае, што было... Вось, адбылося дэжавю, так? Вось, калі мы пайшлі спаць з прэзідэнтам Рафалам Часкоўскім і снілі свае левацкія сны, там ведаеце, ружовыя аднарогі, там, весёлка, вось, хлопцы за руку бегаюць, там, вось, а прачынаемся, а тут, там, ось... У той момент адбылося тое самае. Раніцай мы прачнуліся і пабачылі, што там, наколькі я памятаю, 52% было за выхадам з Еўрапейскага Саюза. То бок сітуацыя была абсалютна розная. І я памятаю, што я ў той момант, калі прачнуўся, у Фейсбуку дадаў фатаграфію Владзіміра Пуціна радаснага, вось, і напісаў, што вось гэта адзіная асоба, якая ўсяму гэтаму радуецца. Бо гэта быў першы крок для разбурэння Еўрапейскага Саюза ў перспектыве. Ну, карацей, То бок гэта вся твоя гісторыя для таго, што з гэтага Пуцін таксама будзе задаволены. Конечно. То бок калі тьфу-тьфу-тьфу, калі раптам Польшча выйдзе з ЕС, то ты... Гэта так робіцца. Дякую. Калі раптам Польшча выйдзе з ЕС, ты апублікуеш такі ж пост. Калі раптам Польшча выйдзе з Еўрапейскага Саюза, я адсюль з'язджаю, сапраўды, бо паверце мне, выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза гэта будзе катастрофа. Вось, увогуле разбурэнне Еўрапейскага Саюза гэта была, вось, тут я працытую Владзіміра Пуціна, найвялікшая геапалітычная катастрофа сучаснай гісторыі. Вось, бо у дадзены момант той, што мы назіраем апошнія 100 гадоў, гэта такі, ведаеце, павольнае падзенне з п'едэсталу увогуле еўрапейскага кантыненту. Так, бо вядома, некалькі стагоддзяў еўрапейскі кантынент дамінаваў ва ўсім свеце. Так, то бок Еўропа была стронг, каланізатары, маралізатары, ну і гэтак далей. Усё па спісачку. Вось, апошнія 100 год Еўропа ўвесь час губляе свае пазіцыі. Бо, вядома, выраслі Злучаныя Штаты Амерыкі на войнах, вось, там, першай сусветнай, другой сусветнай. А апошнія 10-годдзі вельмі моцна расце Азія, так, азіяцкі рэгіён. У будучыні Еўропа гэта будзе такі, скажем так, такі задворачак, вось, у перспектыве, скажем так, праз там 50 ці праз 100 гадоў. Вось, але... Слухай, у нас ёсць уже свая польская ЛЛМ. У нас ёсць французская ЛЛМ. Я думаю, што мы неяк справімся. Думаеш? Ну. Але, ну... Eleven Labs зрабілі ў Польшчы. Нагадую. Вау, круто, файно. Браво. Ладно. Так я не ведаю, што гэта такое. Я зразумеў. Увогуле, наколькі гэта будзе дрэнна для самой Польшчы? Ну, вось, ты кажаш пра разбурэнне ЕС. Зразумела, там, вось, ты прадставаў нейкага чалавека пра геапалітычную трагедыю. Што з Польшчай? Ну, то бок, як тут зменіцца жыццё, калі ўсё ж гэты сцэнарый, вось, стане жыццём? Што цікава, вось, вяртаючыся да тэмы, хто больш за ўсё падтрымлівае выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза. Што? Не рыжы з мяне. Вось, ну, карацей, магло б здавацца так, што, і, дарэчы, я таксама, першая моя думка была, што вось зараз будзе 18-29, молада, зелена, вось, наглядзяцца сваіх Славіміра Мэнсонаў, так, і вось, і ідуць пасля галасаваць за выхад Польшчы з Еўрапейскага Саюза. Але не, стомленыя міленіалы, так, вось, людзі майго пакалення, што мяне вельмі моцна сапраўды здзівіла, калі я пабачыў гэтую статыстыку, больш за ўсё падтрымліваюць. Калі я добра памятаю, 35 прыкладна адсоткаў вось сярод гэтай узроставай групы, 1/3. Гэта вельмі шмат. І, дарэчы, сацыёлагі задаюцца таксама гэтым пытаннем, што можа паўплываць. Вось, і ставяць перш за ўсё вось менавіта на тое, што мы стомленыя. Вось, што гэта тая ўзроставая група, якая
скажем так, больш схільныя да таго, каб быць незадаволеныя ў дадзены момант сваім жыццём. Ось, то бок міленіалы. То бок у нас у шмат каго з міленіалаў нічога ў жыцці не атрымалася. Ось, Таму мы завялі падкаст. Таму мы завялі падкаст, так. Ну, але слухай, некае дзіўнае тлумачэнне, вось я слухаю, ну, то бок, окей, мы незадаволены, таму давайте выйдзем з ЕС. Да, такая логіка? Ну, ведаеш, ёсць увесь час ёсць пэўная група выбаршчыкаў, якая хістаецца паміж крайнасцямі. Ось, яны, ведаеш, у адзін дзень там крычаць, што падтрымліваюць там ледзь не аднаполыя шлюбы, так на наступны дзень яны ўжо там кансерватарскія каталікі галасуюць за Брауна. Ось, то бок ёсць пэўна такая група людзей, у якіх няма ідэалагічнага нейкага ось такога сцержня, так слупа ўнутры. Ось. Так. Ну, все ж таки, мне падаецца, гэта не зусім адказ. То бок, прычым стомленасць да жадання выйсці з ЕС. Бо гэта як, не ведаю, тыпу, пафарбуюся ў руды, альбо прагаласую, каб краіна выйшла з ЕС. Крызіс сярэдняга ўзросту. Ось. Але проста няма грошай на мотоцикл, таму моя краіна выйдзе з ЕС. Ну, сапраўды, я прачытаў вось некалькі дзён таму некалькі размоваў з рознымі вось сацыёлагамі, псіхолагамі нават, вось, бо усе задаваліся пытаннем, адкуль такая падтрымка менавіта ў гэтай узроставай групе. Іншага адказу я не пачуў. Вось ніхто не можа патлумачыць. І на маю думку, ну, па шчырасці, я ўпэўнены, што сярод майго пакалення ёсць пэўная даволі вялікая група людзей, якія, ну, не асабліва задаволеныя тым, што ў іх атрымалася зрабіць да 40 гадоў. Ось, акрамя гэтага ёсць нейкі такі грамадскі ціск на тое, што ты там павінен там не ведаю, там мець машыну, кватэру, дом, там не ведаю яшчэ што там, так пасадзіць дрэва, вось, дарэчы. Ось, і дзякуючы гэтаму праз тую вось незадаволенасць сваім уласным жыццём, сваімі ўласнымі дасягненнямі людзі больш падатныя на прапаганду. Ось, і тут на белым кані ўязджае Расія-матушка. Ось, і праз TikTok, праз Instagram, праз тыя рылзы, які мы ўсе любім глядзець. Так, пачынае нам падсоўваць, ось, ведаеце, там, ну, розныя свае наратывы, што вось гэты Еўрапейскі Саюз вам не патрэбны, і гэтага ён вінаваты ва ўсіх вашых бедах. Окей, мы зноў паговорили про Путина. Усё ж таки... Мы сёння больш размаўляем про Путина, чым про Трампа. Што дзіўна. Выход для Польшчы, для нас, жыхароў. Катастрофу, гэта перадусім. Гэта калі вельмі агульна. Буквально, па-першае, трэба разумець, што можа страціць Польшча, калі яна выйдзе з Еўрапейскага Саюза. Па-першае, адна маленькая краіна Еўропы, а Польшча гэта ўсё ж такі, калі мы параўнаем яе з іншымі краінамі свету, гэта, ну, сярэдняй велічыні краіна, так? Аднак гэтая краіна нічога не вырашае. Вось. Брытанцы, калі выходзілі з Еўрапейскага Саюза, яны думалі, што вось мы ж British Empire, так? Вось мы стронг, а гэта нікому не патрэбны востраў у дадзены момант. Сапраўды, недзе там, на задворках Еўропы, аддзелены Ла-Маншам ад іншых нармальных краін. Ось. Яны там сядзяць, як сядзелі 1000 гадоў, і так і будуць далей сядзець. І ніхто іх назад ужо не прыме. Ось. У дадзены момант у сусветнай палітыцы яны значаць сапраўды нашмат менш. І так яны могуць ганарыцца тым, што яны яшчэ у там Г7, так? Як это? 7. Вялікая сямёрка, так, што яны яшчэ ў гэтай вялікай сямёрцы, але, ну, па шчырасці, скажам так, нічога іх не атрымалася, з рэферэндуму мінула 10 гадоў, вось, і адзінае, што засталося з грэйт, гэта калі я прилятаю ў лондонскі аэрапорт, выходжу з самалёта і уваходжу, ну, у сам уласны будынак, і там проста вісіць вялікі плакат Great Heritage, вось, і ўсё, вось, больш нічога. Вось, адна назва. А яшчэ раз. Што зменіцца для мяне, напрыклад? Для цябе. Па-першае, людзі, якія вось жадаюць выхад з Еўрапейскага Саюза, на мой погляд, проста забыліся, як гэта было. Вось. Беларусы ведаюць нашмат лепш. Вось. Бо мы з вамі, ну, я не, але вось, я вельмі давно не перасякаў гэтую мяжу, вось, 20 гадоў прыкладна. Вось. Але я, па шчырасці, я у пазамінулым годзе, то бок 24 годзе, я калісіў па Балканах, і для мяне вельмі дзіўна выглядала
мяжа нармальная. Вось дзе трэба было выйсці з аўтобуса, ось пастаяць, папаліць цыгаретку, пакуль у мяне правяралі дакументы. Ось. Мы не прапагандуем паленне цыгарет. Не прапагандуем, не рабіце гэта, кляска, абсалютна не. Ось, гэта дорага і фу. Ось. Але вяртаючыся да тэмы. Людзі ўвогуле забыліся, што такое не быць часткай вось гэтай вялікай сям'і. Яшчэ раз скажу, што так, яна недасканалая, далёка недасканалая, але трэба разумець, што па-за гэтай сям'ёй еўрапейскай можа быць значна горш. Бо, па-першае, усе фермеры, напрыклад, павінны разумець, што яны на тых мест, так, то бок у адначасе страціць, напрыклад, вялікія даплаты, дзякуючы якім яны купуюць трактары Lamborghini, ось, і перасядуць на Беларус, ось, вярнуцца, так, то бок можа быць вельмі дрэнна, ось. Это першае. Па-другое, свабода перамяшчэння людзей, так, то бок мы у Европе грамадзяне, мы грамадзяне, ось, прабачце, калі ласка, гэта не было наўмысна. Грамадзяне Еўрапейскага Саюза, так, могуць ездзіць па ўсім Еўрапейскім Саюзе, могуць свабодна працаваць, весці бізнес і так далей. Гэта таксама страціцца. Напрыклад, маладыя ілюзія. Праграма Erasmus. Так? Гэта вельмі крутая праграма. Я, на жаль, не паспеў ёй скарыстацца. Ось, але я скарыстаўся другой. Вельмі хутка, дарэчы. Слухай, вось ты кажаш пра грамадзянства, я просто хочу one step back. Мы ж людзі з ВНЖ, ці са сталым попытам, мы ж таксама ездзім вольна па Еўрапейскаму Саюзу. Гэта ўсё дзякуючы таму, што ёсць Шэнген. Але Шэнгена таксама можа не быць, напрыклад. Ось. Яшчэ не так даўно, прыкладна гадоў давно. Ось. Але ў 2007 годзе, я памятаю, я кудысьці там паехаў у Літву, я памятаю так, і нас трэслі на мяжы польска-літоўскай. Ось, была нармальная мяжа, быў шлагбаум. Ось. Ну, зараз могуць, але гэта ўсё ж такі выбарачна. Так? У той момант гэта была нармальная мяжа, дзе ва ўсіх правяралі дакументы. То бок Шэнген таксама. Дарэчы, што тычыцца Erasmusа, гэтая ж праграма на вельмі папулярная сярод маладых людзей. І ёсць ужо цэлае пакаленне палякаў, якія падчас вучобы выязджалі па абмене ў іншыя краіны Еўрапейскага Саюза. Дарэчы, Великабрытанія вось 2 тыдні таму абвесціла, што яна вяртаецца ў праграму Erasmus. Вось гэта такі першы крок у тым напрамку, каб неяк там краем бокем, як кажуць, вярнуцца да нас нармальных людзей, так, далучыць ізноўку гэтую няшчасную выспу да еўрапейскай сям'і народаў. Вось, канечне, ніхто тут не хоча, ніхто іх не прыме, але прынамсі у нейкія структуры іх назад можна вярнуць. Слухай, ну окей, яшчэ, ну вось, мяжа зразумела. Што яшчэ? Больш не зразумела. Карацей. Іншая справа. Вось яна тычыцца, дарэчы, таксама і фермераў, не толькі фермераў, а ўвогуле кожнага чалавека, які жыве і працуе ў Польшчы. Супольны рынок это ўвогуле адна з галоўных рэчаў. Ось цяжка уявіць сабе сітуацыю такое, напрыклад, што Германія перастае купляць польскія тавары. І ўсё. Ось, 1/3, прыкладна, польскіх фірм можна проста адразу зачыняць. Ось, яны нікому не будуць патрэбныя. Ось, ну хіба што Расія пачне купляць польскія тавары. Ось, у чым я вельмі моцна сумнеюся, ось, бо яны купяць таннейшыя і недзе там у сваіх іншых там сатэлітаў. Ось, яшчэ адна важная рэч. Перспектыва. Ось, можаце уявіць сабе сітуацыю, так, што Еўрапейскі Саюз развальваецца. Польшча застаецца адна. Ось. І, напрыклад, у Германіі да ўлады прыходзіць альтэрнатив für Deutschland. Ось. Фармацыя, якая крытычна ставіцца да Польшчы. Ось фармацыя, якая дазваляла сабе, скажем так, ставіць знак запытання, калі гаворка пра заходнюю мяжу Польшчы, так, пра супольную польска-нямецкую мяжу. А з іншага боку Расія. Ось, вам нічога не нагадвае? Гэта ось проста 30-е гады 20-го стагоддзя. Ось ідэальна. Ось, карацей, я вельмі не ўпэўнены, што палякі хацелі б зноў апынуцца ў такім становішчы. Перспектыва такая сабе. Дзякуючы, што на васочнай усходняй мяжы ёсць Беларусь з цудоўнымі людзьмі, якія не дапусцяць нічога такого. Слухай, я нешта, ведаеш, за што я перажываю, мне
пачалі быццам бы бадзёра, было так пазітыўненька, скончылі зноў на падзелах Рэчы Паспалітай зноў як бы. Тыповы як бы гістарычны троп людзей гэтага рэгіёну. Усё скончваецца падзелам. Што яшчэ вось асабліва па тэме, калі мы кажам пра законы пра мігрантаў, я перыядычна раз на месяц, на два, мне падаецца, чытаю гісторыю, што ўсё, з Польшчы трэба з'язджаць. Там у Аргентыну, яшчэ кудысь. У цябе няма нямецкіх каранёў? Бо выглядаеш, так ведаеш. Так, мог бы быць такі Ганс. Карацей, ці вось гэтыя настроі полэксіт, ці не з'яўляецца ён таксама вось нагодай падумаць пра тое, каб ехаць з Польшчы? На мою думку, карацей, на дадзены момант, на мою думку, ўсё ж такі баяцца не трэба, бо 25% гэта яшчэ далёка не 40. Ось. Калі падтрымка вырасце да 40, гэта ўжо будзе азначаць, што трэба біць у набат. Ось просто. Бо з падтрымкай 40% ўжо можна пачаць кідаць у медыасферу заклікі да правядзення рэферэндума. Вось пакуль я не бачу аніводнай сур'ёзнай і палітычнай сілы, якая б магла тапіць за рэферэндум. Вось нават колькі б спадар прэзідэнт Карл Навроцкі не выказваўся скептычна пра Еўрапейскі Саюз, то спадар прэзідэнт у нас усё ж такі не дурак. Ось. І я думаю, што ён таксама не хацеў бы, каб Польша з Еўрапейскага Саюза выйшла. Бо ён гісторык. Ось. Ён гісторык, ён доктар гісторыі. Я думаю, што ён выдатна разумее, чым гэта для Польшчы можа скончыцца. Ось. Таксама і калі гаворка пра нормальную конфедерацию. Ось я теперь ее буду называть нормальной конфедерацией, бо у нас уже есть и нормальная. Так, можете ставить за мной стяг. Карацей, нават калі гаворка про нормальную конфедерацию, то бо конфедерацию вольнасці неподлегласць Славоміра Менсона і Кшыштафа Босака, то я таксама перакананы, што яны гуляюцца на гэтай тэме цынічна, часам безадказна. Ось, але яны таксама разумеюць, чым гэта скончыцца. Ось. Але ёсць Гжэгаш Браўн, ось, ёсць яшчэ нават больш правыя, ну там ужо пачынаюцца фрыкі увогуле маргінальныя, ось, але твой улюбенец Кшыштаф Становскі недавно запрасіў на свой канал Zero, ось, ёсць такая групка, я не буду нічога пра іх казаць публічна, ось, але ён даў слова людзям, якія яшчэ больш радыкальныя, ніж Гжэгаш Браўн. Свабода слова. Свабода слова, так. Окей, то бок, скажы вось людзям, якія не так глыбоко ў палітыкі, ну, мне, перадусім, які б ты маркер лічыў, што трэба пачаць хвалявацца? 40%? Я лічу, што так. Калі вось гэты ўзростовы тренд будзе працягнуты, вось, пабачым праз год, не, рэферэндум для выхаду з Еўрапейскага Саюза не патрэбны. Ось. Гэта можа зрабіць парламент, але, ну, шчыра, я на дадзены момант трэба было зрабіць так, каб ані права і справядлівасць, ані грамадзянская платформа не былі прадстаўленыя ў парламенце. Ось, бо няма дурных. Ось ёсць такі выдатнейшы беларускі выраз. Я думаю, што колькі б яны не гуляліся вось у праве справядлівасці з тэмай канфлікту з Еўрапейскім Саюзам, то ўсё ж такі гэта яны ў большасці прагматыкі. Ось, яны ўмеюць лічыць і грошыкі, ось, і таксама, скажем так, ведаюць, як выглядае геаграфічная мапа вакол нас, ось, і што яна не змянілася цягам апошніх 2,5 стагоддзяў. Ось, таму пакуль вось гэтыя дзве партыі маюць большасць у польскім сейме, я ўпэўнены, што нічога такога не здарыцца. Ось. Окей. Ну што ж, быццам бы мы распавялі ўсё, што хацелі. Так, добра. Не, ты хочаш? Не, все, добра. Все, по моей версии, по версии Кирилла, все. Дякую вам огромное. Дякую вялікі. Спадзяюся, што вам спадабалася і было менш крінжовых моментаў, чым цікавых.